Про набліжэнне новага года нагадвае і надвор'е. У сераду на большай частцы Гродзенскай вобласці выпаў першы снег. А вось жыхароў Ашмяны Навагрудка ён папярэдзіў пра надыход зімы яшчэ раней. Пра хуткае заканчэнне восені сведчаць і тэмпературы. На гэтым тыдні ноччу яны практычна ва ўсіх раёнах прынёмання былі з нязначным мінусам. Адмоўнымі або нулявымі начныя тэмпературы застануцца і ў бліжэйшы час. Што тычыцца дзённых, то да канца тыдня па вобласці яны будуць вагацца ад плюс 1 да плюс 7. Кожны дзень сіноптыкі абяцаюць ападкі ў выглядзе дажджу і мокрага снегу. Трэба чакаць галалёдзіцу, таму вадзіцелям варта паклапаціцца пра замену на сваіх аўтамабілях летняй гумы на зімовую. Зрабіць гэта трэба да пачатку снежня. Згодна з правіламі дарожнага руху ў Беларусі, выкарыстанне зімовых шын абавязкова з 1 снежня да 1 сакавіка.